Лукашенко рызыкуе з жыццём і здароўем. Доўгія пералёты пагаршаюць ягоныя хранічныя хваробы. Затое павялічваюць перспектывы Колі Лукашэнкі. Падрабязней у навінах з будучыні. З вамі Вольга Старасціна. Праз Мікалая адмянілі парад 3 ліпеня. Ён больш не хоча апранаць вайсковую форму. А што хоча? Вчера много говорили о будущем. А будущее – это высокие технологии. Ну что может быть дороже этой жизни? У бацькі на Колю грандыёзныя планы. Великое будущее, которое не имел я. Мікалай мае зрабіць, Очень дорогостоящее и нужное лекарство для лечения раковых опухолей. але першае, што зрабіў Коля пасля сканчэння Пекінскага універсітэту, узяў у рукі лапату. А Лукашенко старэйшы закапаў нешта каштоўнае. Это будущее, это перспектива развития Беларуси и так далее. Распавядзем пра скарб і спадчыну Александра Рыгоровича. Как в 41-м будем стоять до конца. Лукашенко сапсаваў галоўнае свята. Да яго беларусы адзначалі Дзень незалежнасці 27 ліпеня. Паўсюль луналі бел-чырвона-белыя сцягі. У 96-м годзе Лукашенко перанёс святочны дзень на 3 ліпеня, а ў 26-м годзе сам перанёсся, дэманструючы, што асабістае для яго куды важнейшае, чым дзяржаўнае. Сёння вялікае свята. Наш 4-й дзень незалежнасці мы сустракаем з першым прэзідэнтам дзяржавы. Спадзяемся і верым, што ў хуткім часе мы будзем жыць добра. Калі правадыр яшчэ не валачыў нагу, то ўдзельнічаў ва ўрачыстых шэсцях у цэнтры сталіцы. І ён тады мог не толькі шмат хадзіць і лёгка спускацца па лесвіцы, а нават бегаць у майках пад свіст менчукоў. Ён мог хутка перабувацца, браць палкі ў рукі і гнаць на лыжаролерах у кашулі, натуральна, з нумарам 1. Ён перамагаў усіх спартоўцаў і фінішаваў першым. А калі падрос сынок Коленька, які любіў апранацца ў вайсковую форму з пагонамі галоўнакамандуючага, Лукашенко стаў ладзіць для яго вайсковыя парады. Сёлета бацька дзеля сына паляцеў у Кітай, дзе Коля атрымаў дыплом Пекінскага універсітэту. Парад, які праводзілі нават падчас ковіду, цяпер стаў непатрэбны. Сёлета яго не будзе. Як думаеце, які падарунак атрымае Коля ад бацькі за дыплом? Лукашенко гатовы на ўсё, бо цяпер сын разам з кітайцамі будзе вырабляць лекі ад раку. Для каго, як думаеце? Пішыце ў каментарах пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф. Ды не забывайцеся ставіць лайкі, калі праграма вам падабаецца. Гром з яснага неба. Лукашенко пачуў крамольную думку. Сельская гаспадарка можа быць прыбытковым бізнесам. Няўжо так можна было? І хто цяпер адкажа за тое, што больш за 30 гадоў ён нашыя грошы, як Бураціна, проста закопваў зямлю, замест таго, каб зарабляць. Лукашенко асабіста прыляцеў паглядзець на гэты цуд. Мне говорят, что это перспектива вообще сельского хозяйства в стране. Галоўны аграрый краіны хацеў на ўласныя вочы пабачыць гаспадарку, дзе каровы даюць малако і грошы. Агробизнес такого типа, где корова сама себе инвестор. Мы зарабатываем деньги сами, вкладываем и за счет этого растем. Дзяржаўныя гаспадаркі на датацыях, а тут раптам самі зарабляем. Это будущее, да, это будущее. Лукашенко адразу пачаў выпытваць у дырэктара Белінтэргену, доктара біялагічных навук Івана Кыса, у чым жа сакрэт. Но в чем же изюминка, в чем? Аказалася, ніякага сакрэту няма. Фундаментальные вещи, они для всех общие. Кормить, а изюминка... Лукашенко працягнуў калупаць. Важно получить очень ценного бычка методом трансплантации эмбрионов. Тады растлумачыць паспрабаваў доктар медычных навук, намеснік старшыні ВНС Александр Косінец. Хороший хозяин, и надо делать так, как делает он. Але ж добрым гаспадаром можа быць толькі сам правадыр. Таму пошукі таямнічага чынніку працягнуліся. Ты ничего нового пока не сказал. А тут нового ничего нет. Но в чем изюминка этого хозяйства? Не дамогшыся адказу ад дактароў навук, Лукашенко пачаў пытаць кандыдата медычных навук, старшыню прэзідыума Акадэміі навук Уладзіміра Караніка. Ты в чем видишь вот какую-то изюминку, будущее для сельского хозяйства?
Ну, здесь мы сейчас изучаем рационы всех Короче, производителей. будущего ты пока не видишь. Вижу. Это создание племенного ядра. Тады Лукашенко запытаўся ў чалавека без навуковых ступеняў, раней заатэхніка, а цяпер міністра сельскай гаспадаркі Юрыя Горлава. Юрий Николаевич, а вы как думаете? Берем бычка, оцениваем его по геномной оценке. У нас есть молекулярные лаборатории, которые позволяют это делать. І тут спахмурнелы Лукашенко пабачыў яе. Ну так в чем же будущее сельского хозяйства? Сяброўка маладосці, яшчэ з часу саўгасу гарадзец, Надзея Каткавец. Ейнае тлумачэнне ён заўсёды разумеў. Александр Ильич, уважаемый, чтобы серьезно шагнуть вперед, две составляющие. Добавляет корма и добавляет генетика. Добры гаспадар, якасныя кармы, правільныя рацыёны, трансплантацыя эмбрыёнаў, племянное ядро, геномная ацэнка ў малекулярных лабараторыях. Гэта не сакрэт, а звычайныя сучасныя тэхналогіі жывёлагадоўлі, якія ва ўсім свеце выкарыстоўваюць дзеля прыбытку. Лукашенко пабачыў гэта на ўласныя вочы і 5 разоў пачуў ад спецыялістаў, але ўсё роўна не зразумеў. В общем, никакой тут исключительной изюминки я не вижу, хотя я на это надеялся. Гэта значыць, што па-ранейшаму не зямля нам будзе прыносіць прыбытак, а нашыя грошы Лукашенко будзе гнаіць у зямлі. Поле чудес в стране дураков. А як вы думаеце, колькі яшчэ гадоў Рыгоровіч будзе шукаць ізюмінку, якую ўвесь свет ужо даўно ведае? Калі б вам далі пакіраваць сельскай гаспадаркай Беларусі, што б вы змянілі ў першую чаргу? Пішыце ў каментарах, мы іх чытаем. Калі каго і адзначаць у год жанчыны, дык гэта яе. Маці 4 дзяцей, адзін з якіх Лукашэнкаў у прамым сэнсе. Жанчына, якая на 100% выкарыстала кожны шанец, які давала ёй жыццё. Лучшей работы нет, чем здесь. Ни президентами, ни... Я могу сравнивать. Цікава, ці уяўляла сабе некалі бухгалтарка калгасу «Ленінскі шлях», што зробіцца другім чалавекам у міністэрстве, што будзе працаваць у Маскве, абароніць кандыдацкую дысертацыю і будзе тлумачыць Лукашэнку рэчы, якія яе былы калгасны шэф не будзе ў стане зразумець. Надзея Каткавец скончыла горадскую сельгасакадэмію, дзе так блізка пазнаёмілася з Лукашэнкам, што ён запрасіў яе да сябе на працу ў калгас-гарадзец Шклоўскага раёну. Я всю жизнь проработала в экономике сельского хозяйства. Працавала і дзяцей нараджала. Адзін з сыноў, як заўважылі мясцовыя, быў дзіўна падобны на Лукашэнку. У вёсцы яго празвалі Лукашкам. Усе 4 ейныя сыны пайшлі ў сельскую гаспадарку. Вядомасць здабыў толькі малодшы, які ў нецвярозым стане ў Мінску збіў чалавека на смерць, за што атрымаў 4 гады хіміі. Калі Лукашенко зрабіўся прэзідэнтам, адразу перавёў Надзею ў Мінск у кіраўніцтва справамі прэзідэнта. А ў 2003 годзе прызначыў яе ажно намесніцу міністра сельскай гаспадаркі і харчавання. Корова сегодня, тёлочка родилась, она коровой стала через 2,5 года. Полгода ее раздраивают, смотрят на ее продуктивность и так далее, с тем, чтобы с этой тёлки нетеля сделать наконец корову. Ну всякие тут парни сидят. Кто-то им нравится из девушек, кто-то не нравится. Так же и корову. Дзякуючы шматлікім прэс-канферэнцыям Каткавец зрабілася настолькі папулярную, што Лукашенко адправіў яе скараць Москву. Это не что-то такое, где мне бы лично хотелось, скажем, там порисоваться. Яна працавала ў дэпартаменце аграпрамысловай палітыкі Еўразійскай эканамічнай камісіі. А это уже так. Цена доллара на рынке, это хаотически сложенная цена, в зависимости, видимо, от спроса. Есть спрос на эту картошку. А пасля вярнулася на радзіму, дзе працавала намесніцаю дырэктара Беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыі, дзе сярэдні заробак складаў $25 000. Биотехнологии меня не касались, я там не знаю, не понимаю, там другие руководили. А якая ў Каткавец пенсія? Шмат хто пазайздросціць. Яна магла б жыць і цешыцца з 9 унукаў, але пайшла ў навуку. Что мне кажется уникальным в наших белорусских женщинах, так это умение одновременно и доить корову, и писать диссертацию. Правда, я ничего не путаю? Ничего. 65-гадовая Надзея Каткавец абараніла кандыдацкую дысертацыю пра механізмы дзяржаўнага рэгулявання аграпрамысловай вытворчасці.
я решила, что мне надо это сделать, все систематизировать и положить в документ. І цяпер кандидатка эканамічных навук вучыць проста эканаміста Лукашэнку. Через осеменение за 20 лет вывели фактически новую, чистопородную. Это мы научились делать. А вот генетика... Што ў Беларусі важнейшае для кар'еры – прафесіяналізм ці знаёмства? Пішыце нам у каментарах і, калі ласка, пастаўце лайк пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф. Пакуль Лукашенко спрабуе усім даказаць, што штучнага інтэлекту не існуе, у тэхналагічна развітых краінах менавіта на яго робяць стаўку. У Пекіне паказалі, як AI дапамагае апераваць людзей, кіраваць гуманоіднымі робатамі і рабіць шмат чаго іншага. На 4-й кітайскай міжнароднай выставе ланцужкоў паставак упершыню адкрылі асобную зону штучнага інтэлекту. Там сабраліся больш за 200 кампаній, сярод якіх NVIDIA, Intel, Qualcomm, Alibaba. Адзін з галоўных экспанатаў – інтэлектуальная хірургічная сістэма. Яна стварае трохмерную мадэль хрыбетніка пацыента, аналізуе яе і складае план аперацыі, які адпраўляе робату-хірургу. Той вызначае дакладнае месца ўмяшання і ў рэжыме рэальнага часу перадае дактарам інфармацыю пра глыбіню і кірунак руху. Дакладнасць пры гэтым на ўзроўні доляў міліметра. На іншым стэндзе робат сартуе пасылкі. Такія сістэмы ўжо працуюць на вытворчасцях і складах, як і робаты-валанцёры, якія кансультуюць людзей, і робаты-гіды, якія ведаюць, дзе што адбываецца і як туды трапіць. Галоўная мэта выставы – злучыць распрацоўнікаў, вытворцаў і бізнес, каб новыя тэхналогіі хутчэй пераходзілі са стэндаў у рэальную эканоміку. Арганізатары паведамляюць пра 676 удзельнікаў з 85 краінаў, сярод якіх Беларусі няма. А значыць, робаты яшчэ не хутка дапамогуць беларусам пазбавіцца цяжкай і манатоннай працы. На наступным тыдні будзем адзначаць сусветны дзень пацалункаў. Даказана, што пацалункі зніжаюць стрэс, спрыяюць пахудзенню і ёсць выдатную прафілактыкаю маршчынаў, бо працуе каля 30 цягліцаў твару. Ідэальная працягласць пацалунку – 3 хвіліны. З вами была Ольга Старасціна. До сустрэчы ў рамантычнай будучыні.